Здагадайся, хто живе в воді, але не риба? Рак? Ні, це не рак. Морская зорка? Ні, це не морская зорка. Перша літера К. Кіт? Кіт. Перша літера К. К. Привітання, сябри! Привіт, Вітаночки! Сьогодні з нами Ярина і Меліса. А я ще Юля. і Слімачок. Угу. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Дівчатки, яку літерку вивчаємо сьогодні? К. К. К, як у слові Кіт. Так, сьогодні ми вивчаємо літеру К. І для гэтага нам спатрэбіцца Что нам спотребится? поднос, Поднос, манка манка, і Пальчики. И пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Великая литера К. И раз. И раз. И раз. Складаная літера. Вельми складаная литера. А маленькая як пишется. Раз. И раз. И раз. И. Паспрабуйте, дзяўчаткі. Калі ласка, Ярынка, паспрабуй ту вялікую літарку напісаць. Раз. І раз. І раз. Цудоўна. Я б так не змог написать. Так, вельмі складаная літара. Меліса, а ты, калі ласка, маленькую паспрабуй напісаць. Цудоўна. Малайчынкі. Цяпер, калі мы ведаем рух, як пішацца літара К, самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Паўтарайце за мной. Як робіць кіт? Як? І другой рукой. А як робить акула? Гам-гам-гам. Ой. Гам-гам-гам. Ой. Гам-гам-гам. Гам-гам-гам-гам. А як робить медузи? О. О. Цікаво. А як роблять краби? Ой. А як роблять морські зорки? О. Пригожа. Цудоўна. Люблю руханки. А цяпер пяройдзем да пісьма. І ў гэтым нам дапаможа Хто? Слімачок. Я. Так, таму што вялікую літару К мы пачнем пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Вось тут. Глядзіце уважліва і паўтарайце за мной рух. І раз, і раз, і раз, і. Вось так. Паспрабуйце яшчэ адну. І раз, і раз, і раз, і. Вось так. Потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца вось гэтая. Я ёй нават падабайку паставлю. Падабаечку ёй. Дзяўчаткі, паспрабуйце і вы таксама. Ці атрымаецца ў дзяўчынак. Я ўпэўнена, што ўсё атрымаецца. Выдатна. Выдатна, выберу самую прыгожую літарку. Цудоўна Якая табе атрымалася. падабаецца больш за ўсё? Правда, вельмі прыгожая. А цяпер пяройдзем да маленькай літары. І зноў нам дапаможа слімачок. Бо маленькую літарку мы будзем пісаць там, дзе ў слімачка голова. Вось тут. Пачнем. Раз. І раз. І раз. І. Паспрабуем яшчэ адну. Раз. І раз. І раз. І. Потым абавязкова выбірайце самую прыгожую літарку. Мне падабаецца вось гэтая. А вы, дзяўчаткі, калі ласка, паспрабуйце.
Прыгожа атрымалася. Правда, Юля? Вельмі. Сябры, дзякуй, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару К. Кажам вам да пабачэння і да наступнай сустрэчы. Пакуль! Пакуль. Да пабачэння, сябры!